Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Стыльны баявік Phantom Blade Zero, ремайстер класічнай стратэгіі Stronghold, хорар пра ляляк і шутер з дыназаўрамі, які забаранілі выпускаць на ПК з-за боязі парнаграфічных модаў. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Распрацоўшчыкі са студыі S-Game напярэдадні кітайскага Новага года апублікавалі новы геймплейны ролик сваёй баявой RPG Phantom Blade Zero. Відэа дэманструе, як студыя палепшыла асвятленне, павысіла якасць тэкстур і мадэляў у параўнанні з папярэдняй версіяй гульні, якая была паказана некалькі месяцаў таму у дэмаверсіі. Распрацоўшчыкам атрымалася дамагчыся стабільнай працы на PlayStation 5 і на версіі Pro з палепшанай графікай. Ролик прысвечаны бітве з босам, які з'яўляецца лялькаводам 6 марыянеткамі. Разам гэтыя мечнікі складаюць адзіную фармацыю, якая спрабуе знішчыць асасіна Соула у няроўным баі. Штучны інтэлект каардынуе дзеянні марыянетак так, каб яны наносілі адначасовыя групавыя ўдары, мардуючы гульца. Выглядае і бос, і бойка з ім, і гукавое суправаджэнне вельмі стыльна. Таксама ролик дэманструе тэхніку бою з двума мячамі, доўгім і кароткім клінкамі. Назва зброі адпавядае 2025 году па кітайскім гараскопе, белы пітон і пунцовая гадзюка. Галоўны герой можа не толькі рабіць эфектныя комба з удараў, чаргуючы атакі, але і запускаць у палёт кароткі меч з дапамогай доўгага, наносячы пашкоджанне на дыстанцыі. Яшчэ ў фінале можна ўбачыць у справе асаблівы меч з доўгім дрыготкім лязом. Гэты гнуткі клінок ідэальна падыходзіць для парыравання і контратак. Распрацоўшчыкі ў роліку паабяцалі, што ў 2025 годзе анансуюць дату рэліза Phantom Blade Zero. Гульня распрацоўваецца на рухавіку Unreal Engine 5 для ПК і PlayStation 5. Быў анансаваны вялікі ремайстер легендарнай стратэгіі Stronghold Crusader, якая выйшла ў 2002. Каманда паказала невялікі трэйлер, скрыншоты і падзялілася падрабязнасцямі пра перавыданне. Распрацоўшчыкі называюць гульню пашыранай і дапоўненай версіяй. Яна атрымае палепшаную графіку і музыку, 8 відаў унікальных войск, 4 варожых камандзіраў пад кіраваннем штучнага інтэлекту і 2 новыя гістарычныя кампаніі. У адзіночку геймеры змогуць прайсці пяскі часу, а яшчэ адна баёўка, якой не было ў стратэгіі раней, будзе даступна ў кааператыўным рэжыме для 2 чалавек. Аўтары Stronghold Crusader Definitive Edition заявілі, што над ремайстерам працавалі спецыялісты, якія прымалі ўдзел у стварэнні арыгінала, што таксама тычыцца кампазітара і акцёраў. У гульні з'явіцца мультыплеер, разлічаны на 8 і рэжым сутычка з павялічанымі картамі і рознымі праўкамі, арыентаванымі на геймплей. У майстэрні з тым часам атрымаецца спампаваць карыстальніцкія сцэнарыі. Рэліз Stronghold Crusader Definitive Edition адбудзецца 15 ліпеня толькі на ПК, а ўжо стала даступна дэмка, у тым ліку ў Беларусі. Прыгода Lost Records Bloom and Rage будзе разбіта на 2 часткі. Першая стартуе 18 лютага, а другая павінна была з'явіцца 18 сакавіка. Цяпер студыя Dontnod паведаміла, што другі эпізод затрымаецца да 15 красавіка. Па словах распрацоўшчыкаў, дадатковы час дазволіць камандзе палепшыць аптымізацыю і апавяданне. Выхад першай паловы Lost Records па-ранейшаму намечаны на 18 лютага. Падзеі Blood and Rage разгорнуцца ў гарадку Velvet Cove у 1995 і 2022. Галоўныя гераіні 4 сяброўкі, чые жыццю назаўжды зменіць невытлумачальная падзея. Вясёлыя падлеткі знойдуць нейкую дзіру ў лесе, што валодае, напэўна, звышнатуральнымі уласцівасцямі. Акрамя ўсяго іншага, аўтары абяцаюць праўдападобныя дыалогі, падчас якіх, напрыклад, можна будзе перабіваць суразмоўніц. Да гэтага вашы словы і ўчынкі ўмацуюць або наадварот аслабяць сувязь паміж дзяўчатамі. Камплект гульні змяшчае абодва эпізоды, праходжанне якіх сумарна зойме ад 10 до 12 гадзін. Выходзіць на ПК і кансолях, у тым ліку ў Беларусі. Нядаўна студыя Team Kill Media анансавала свой наступны праект Code Violet. У камандзе называюць яго духоўным спадчыннікам культавай Dino Crisis. Дзеянне Code Violet разгорнецца ў далёкай будучыні пасля таго, як у 25 стагоддзі зямля перажыла катаклізм, які знішчыў амаль усё чалавецтва. У цэнтры сюжэта хорару апынецца дзяўчына па імені Вайлет Сінклер. Кіраўнікі калоніі Айон, дзе жывуць апошнія ацалелыя, вырываюць гераіню з яе часу і дзеля эксперыменту
апанентаў перамяшчаюць на планету з дыназаўрападобнымі пачварамі. Гульня выйдзе толькі на PlayStation, распрацоўшчыкі патлумачылі, чаму хоррор не з'явіцца на ПК. Па словах аўтараў, прынятае імі рашэнне звязана з тым, што модары могуць патэнцыйна распрануць галоўную гераіню і іншых персанажаў гульні, ці ж змяніць іх знешні выгляд. Таму для абароны гонару акцёраў гульня не выйдзе на ПК. Студыя-распрацоўшчык ужо рабіла эксклюзіўна для PlayStation экшн-хоррор Quantum Era. У гульні ўсяго 42 балы са 100 на OpenCritic. Рэліз жа прыгоды з дыназаўрамі адбудзецца ў чэрвені гэтага года на PlayStation 5. У Bandai Namco і студыі Reflector Entertainment было шмат планаў на франшызу Anon 9. Павінны былі выйсці падкасты, коміксы, навелы, пара веб-серыялаў, а да карыстальнікаў па выніку дайшоў толькі прыгодніцкі баявік Anon 9 Awakening з Аннай Чалотрай галоўнай ролі. Гэта дзяўчына грала Йенніфер у серыяле «Вядзьмар» ад Netflix. Гульня прадалася настолькі кепска, што прыйшлося адмяняць усе звязаныя з ёй задумкі. Трэба сказаць, што гэта было прадказальна, бо зацікаўленасці ад прэсы і геймераў да выхаду праекта было вельмі мала. Як абвяшчае пасланне ад генеральнага дырэктара-распрацоўшчыка, паказчыкі Anon 9 Awakening і блізка не падабраліся да тых, якіх чакала кампанія. Развіццё ўсяго сусвету цяпер згортваецца, не знайшлося ніякіх фактараў, якія б апраўдалі далейшае ўкладанне рэсурсаў у яе. Сама гульня выйшла ў кастрычніку 24 года на ПК і кансолях. Ацэнкі ў прыгодніцкага баявіка не самыя самавітыя, 59 балаў на Metacritic і 49% станоўчых водгукаў у Steam на аснове ўсяго толькі 107 рэцэнзій. У жахлівай Dollhouse Behind the Broken Mirror вам трэба будзе гуляць за славутую спявачку Элізу де Мур. Падчас свайго выступу яна пазбавілася пачуццяў і страціла памяць. Гераіня спадзяецца вярнуць успаміны з дапамогай доктара Стэрна і яго эксперыментальных лекаў. Дзяўчына будзе даследаваць рэальнасці свет за пабітым люстэркам. Падарожжа прывядзе Элізу ў яе родны асабняк, дзе ўтойваюцца неапісальныя кашмары. Ворагам пратаганіста стануць жудасныя лялькі, кожная з якіх увасабляе схаваны ўспаміны Лізы. Праціўнікаў можна адолець пры дапамозе зброі або незаўважна абысці. Вас таксама чакаюць разнастайныя загадкі, арганічна убудаваныя ў сюжэт. Сярод іншых пераваг гульні распрацоўшчыкі згадваюць чароўную музыку, нуарны візуальны шэраг і нелінейную гісторыю з некалькімі канцоўкамі. Жахі пра лялек выйдуць 28 сакавіка на ПК і кансолях. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Як і абяцалі раней, студыя King Software House правяла дэбютную прэзентацыю Space Engineers 2 і раскрыла падрабязнасці гульні перад запускам ранняга доступу. Як і першая частка, сіквел з'яўляецца касмічнай пясочніцай з прасунутым будаўніцтвам і элементамі выжывання. Праект распрацоўваецца на ўласным рухавіку студыі, дзякуючы якому ўнутрагульнявыя лакацыі могуць пахваліцца дэталёвай разбуральнасцю. На старце ранняга доступу геймерам прадставяць альфа-версію гульні з творчым рэжымам. Акрамя пясочніцы, аўтары працуюць і над сюжэтнай кампаніяй, якая з'явіцца з часам і раскрые гісторыю братоў-каланістаў у сістэме Альмагест. Тым часам кантэнтная падтрымка арыгінальнай Space Engineers не спыняецца. Студыя абяцае развіваць абедзве гульні паралельна. Зараз над першай часткай працуе каманда з каля 30 чалавек. У распрацоўцы сіквела задзейнічана 70 спецыялістаў. Ранні доступ стартуе на ПК 27 числа. У Беларусі за $14,5. Іншыя рэгіёны 140 злотых і 600 грыўняў. Таксама 27 студзеня вядомая Dark's Dungeon 2 атрымае другое дапаўненне пад назвай Inhuman Bondage. Спачатку DLC стане даступна толькі гульцам на ПК, а рэліз кансольнай версіі адбудзецца пазней. Свежы дадатак прыўнясе ў сіквел новага героя з паўнавартаснай папярэдняй гісторыяй. Фанатам арыгінальнай Dark's Dungeon гэты персанаж ужо знаёмы. З першага погляду слабы і змучаны вырадак здольны трансфармавацца ў магутнага звера і наносіць зруйнавальныя пашкоджанні сапернікам. Варта, аднак, улічваць, што ў форме монстра ён прыкметна павышае ўзровень стрэсу ў супартыйцаў. Акрамя вырадка, у склад дапаўнення ўваходзіць новы міні-рэгіён у выглядзе катакомбаў, новы клас ворагаў і унікальныя артэфакты. Адначасова з выпускам DLC гульня атрымае кантэнтнае абнаўленне з новым рэжымам каралеўства. У ім замест пакатушак на дыліжансе група авантурыстаў асабіста адпраўляецца на пошукі лакацыі на манер першай часткі.
На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Розі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і вядома, записывайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч.